Прывітанне гэтую гадзіну з вами ў студыі Белсата Віталь Цыганкоў. Галоўныя тэмы праграмы. Хто пераможа, а хто прайграе на перамовах аб Украіне? У нашай праграме размова з дэпутатам Еўрапейскага парламенту Михалом Кабоска. Не думаю, што прэзідэнт Трамп, ведаючы ягоную любоў да ўласнай годнасці і думкі, замірыцца з сітуацыяй пройгрышу Пуціну. Ці прыйдзецца ствараць новае сапраўднае беларускае войска літаральна з нуля, як свой час гэта рабіла Літва? І каго сёння можа назваць сапраўдным абаронцам айчыны? Мы строили свою армию, как бы сказать, с нуля. И даже легче нам было, потому что пришли люди, те, которые были настроены защищать свою родину. Куды пойдзе Нямецчына пасля сённяшніх парламенцкіх выбараў? І калі перамогуць крайне правыя, ці спыніцца падтрыманне Украіны і беларускай дэмакратыі? Не такого ожесточения миграционной политики, как это было бы в случае с альтернативой для Германии, естественно, да. Но я думаю, что и украинских беженцев в Германии, и белорусских политических иммигрантов, естественно, беженцев в Германии могут ждать достаточно неприятные сюрпризы. Што ж, да першай тэмы нашага эфіру. Прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі заявіў, што гатовы пакінуць сваю пасаду, калі гэта будзе азначаць мір для Украіны. Перамовы з США і Расіяй у Эр-Рыядзе, што адбыліся на гэтым тыдні, застаюцца ў цэнтры ўвагі ўсяго свету. Некаторыя заходнія медыі і палітыкі заявілі, што перавага ў перамовах была на баку Крымля. Ці так гэта? Разбіралася Кацярына Гардзеева. Перадвыбарчае абяцанне Дональда Трампа спыніць вайну ва ўкраіне за адзін дзень не спраўдзілася. Тым не менш, пэўныя крокі ў кірунку ўрэгулявання канфлікту 47-й прэзідэнт США робіць. Гэтак прадстаўнікі новай амерыканскай адміністрацыі не толькі пайшлі на перамовы з расійскім бокам, але і выклалі перад камандою Пуціна веер значных саступак. Што набліжае гэткая стратэгія злагоджвання дыктатара? Сапраўдны мір ці, наадварот, чарговую эскалацыю ваеннага канфлікту. Еўраатлантычная супраца ў пытаннях бяспекі падобна дала збой. Гэтак 18 лютага прадстаўнікі новага ўраду США правялі перамовы з Расіяй. У Эр-Рыядзе бакі абмеркавалі ўмовы спынення агню ва ўкраіне. Прадстаўнікоў ні еўразвязу, ні афіцыйнага Кіева на сустрэчу не запрасілі. Пра тое, што США не плануюць улічваць пазіцыі еўрапейскіх партнёраў у перамовах з Крамлём, яшчэ падчас Мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы папярэдзіў віцэ-прэзідэнт США Джэй Ді Венс. Кошт гэтых перамоваў занадта вялікі ўжо зараз. То бок Расія прарвала дыпламатычную ізаляцыю на захадзе, і даволі небяспечныя крокі былі зроблены ў дачыненні да Украіны і Европы. Еўразвяз і Канада выказалі занепакоенасць гэткімі дзеяннямі Вашынгтону і склікалі экстраны саміт у Парыжы. На сустрэчы паабяцалі працягнуць падтрымліваць Украіну, нягледзячы на пазіцыю ЗША. Сам Уладзімір Зеленскі на паседжанне не прыехаў, але таксама асудзіў пасаж новай амерыканскай адміністрацыі. Ды нагадаў, аніякіх планаў міру, распрацаваных без удзелу Украіны, ён разглядаць не стане. Сейчас все в шоке прямо от всего, что происходит, от дружбы Трампа с Путиным потенциально и так далее. Но ведь Трамп не нарушил в этом смысле своих предвыборных обещаний. Он сказал, что война началась из-за того, что Байден пригласил Украину в НАТО, по словам Трампа. Это не так, но тем не менее это по словам Трампа было так. Я это дело прекращу, и я сначала встречусь с... Он сказал, я позвоню Путину и потребую от него 1, 2, 3, 4. Если он не выполнит, тогда я буду там накладывать санкции. Паводле агенцтва Reuters, амерыканска-расійскай сустрэчы ў Эр-Рыядзе папярэднічалі месяцы таемных перамоваў у Швейцарыі. Падрабязнасцяў, да чаго маглі прыйсці бакі, не раскрываюць. Аднак, на меркаванне нашых экспертаў, гэты дыялог і падштурхнуў Трампа фактычна апраўдаць пуцінскае ўварванне ва ўкраіну і ў абмен на спыненне агню паабяцаць Крамлю не толькі магчымасць зняццё санкцыяў, але і амерыканскія інвестыцыі ў нафтавую галіну ды распрацоўванне арктычных радовішчаў. Конечно, они были бы рады, я имею в виду россияне, чтобы американцы в это вложились.
Они готовы отдать все, что угодно, ведь у них же нет своих денег на освоение там каких-то новых месторождений, а главное, у них нет технологий. То есть россияне не умеют в этих местах добывать нефть. Зрэшты, спробы Трампа залагодзіць Пуціна эканамічнымі абяцанкамі значнага эфекту пакуль не далі. Пазіцыя Масквы застаецца ультыматыўнаю. Напрыклад, з прысутнасцю аніякіх замежных войскаў ва ўкраіне, якія маглі б гарантаваць яе бяспеку, расійскі бок не пагодзіцца. Адзіная саступка, на якую нібыта гатовы Крэмль, выкарыстанне замарожаных у Еўропе 300 мільярдаў долараў расійскіх актываў для аднаўлення разбураных украінскіх гарадоў. Аднак ёсць нюанс. Частка гэтых сродкаў мае быць скіраваная на акупаваныя рэгіёны. План Трампа просто хутка дамовіцца з Масквой о некай вялікай сделкі, дзе кожны з бакоў пойдзе на саступкі, ён немагчымы, таму што Владимир Путин не збіраецца ісці на нейкія саступкі Дональду Трампу. Пра тое, што Масква наўмысна цягне час і разглядае бягучыя перамовы выключна як выгадную паўзу для ўзмацнення сваіх пазіцыяў, паведамляе заходняя выведка. У гэтыя дні расійскія войскі паступова прасоўваюцца на ўсходзе і поўдню Украіны. Паводле апошніх звестак пад кантролем удалося ўзяць 113 тысячаў квадратных кіламетраў, амаль пятую частку украінскай тэрыторыі. Калі ў дачыненні Крэмля Вашынгтон выкарыстоўвае стратэгію перніка, то стасункі з Кіевам Трамп будуе жорстка. Амерыканскі лідар выступіў шэрагам рэзкіх заяваў у боку Владзіміра Зеленскага. Напрыклад, назваў яго нелегітымным кіраўніком краіны, запатрабаваў правесці новыя выбары ды адхіліў магчымасць уступлення Украіны ў НАТО. Гэткую рыторыку Трампа украінскі бок хутчэй расцаніў як асабістую крыўду на Зеленскага, пасля таго, як апошні адмовіўся ўзгадняць прапанову ЗША о перадачы амерыканцам больш як палову радовішчаў рэдказямельных выкапняў, што існуюць ва ўкраіне ў абмен на дапамогу. Злучаныя Штаты назвалі такую пастанову недальнабачную. Інтарэс Трампа і яго адміністрацыі выключна бізнес-падход. Калі Злучаныя Штаты знойдуць магчымасці дзеля там бізнес каких-то інтарэсаў, то яны знойдуць магчымасці таксама для гарантыі бяспекі для Украіны. Градус напружанасці ва ўкраінска-амерыканскіх стасунках нібыта знізіўся ў канцы тыдня. Сустрэўшыся са спецпрадстаўніком ЗША Кітам Келагам у Кіеве, украінскі лідар адзначыў, ён таксама гатовы сесці за стол перамоваў. Я лічу, што хутка прыпыненне вагню, і гэта першы крок да міру. Я лічу, што гэта можа адбыцца цягам 3 ці 4 месяцаў, і гэта вельмі магчыма, таму што мы бачым зацікаўленасць усіх бакоў і гатоўнасць нават украінскай адміністрацыі, каб гэта ўвогуле адбылося. Прыпыненне агню не азначае заключэнне міру, але дае перадышку на фронце. Паводле BBC, кожны тыдзень у баях гінуць каля 1000 украінскіх вайскоўцаў. Ці гатовы Пуцін спыніць кровапраліцце, можа стаць вядома найбліжэйшымі днямі. Чарговы раунд расійска-амерыканскіх перамоваў, гэтым разам з удзелу прэзідэнтаў абедзвюх краінаў, плануюць правесці да канца лютага. Кацярына Гардзеева, Белсэт. Тэму вайны Расіі супраць Украіны абмяркоўвалі на гэтым тыдні і ў Еўрапарламенце. У Брюсселі наш калега Алесь Сіліч паразмаўляў з намеснікам кіраўніка дэлегацыі Еўрапарламента ў сувязях з Беларуссю Міхалам Кабоска. Натуральна, абмеркавалі з ім і беларускі аспект. Спадару Кабоска, давайте пачнём з навіны пра перамовы ў Эр-Рыядзе. Некаторыя ўжо назвалі іх здрадай Украіне, бо на іх не запрасілі ні Украіну, ні Еўразвяз. Як вы ацэньваеце іх? Dziękuję za zaproszenie do programu. Ja muszę powiedzieć, że te rozmowy... Дзякую за запрашэнне. Трэба сказаць, што перамовы ў Эр-Рыядзе былі сюрпрызам для ўсіх нас і сюрпрызам вельмі непрыемным. Я разумею, што прэзідэнт Трамп хоча дзеяць хутка, але гэта момант, калі трэба мець трошкі часу на роздум. Асабліва, калі ён хоча размаўляць з такімі вопытнымі людзьмі, як міністр Лаўроў, якія вельмі дасведчаны ў дыпламатычных перамовах. І падаецца мне, што расейцы былі вельмі задаволеныя такім хуткім пачаткам перамоваў і паставілі вельмі высока планку сваіх чаканняў. Спадзяюся, што гэта паказала камандзе Трампа і яму самому, што перамовы не будуць лёгкія. Ці мусяць у мірных перамовах паміж Расіяй і Украінай у будучыні, калі такія адбудуцца, браць удзел прадстаўнікі Беларусі? І калі так, хто канкрэтна і чаму?
Oczywiście nie wiemy, jak te Зразумела, невядома, як тыя перамовы будуць праходзіць. Мы не змяняем свае думкі, што не можа быць ніводных важных перамоваў наконт Украіны без удзелу Украіны і Еўразвязу. Гэта першы пункт. Пункт другі. Ёсць пытанне, ці захоча Пуцін размаўляць таксама і пра беларускі кантэкст падчас перамоваў наконт Украіны. Мы не можам выключаць, што Пуцін захоча ў выпадку нейкага пагаднення наконт Украіны, каб Беларусь аддалі ў зону ўплыву Расіі на доўгія гады. Мне падаецца, што немагчыма з гэтым пагадзіцца. Лукашенко не ёсць дэмакратычна абраным прэзідэнтам. Захад не прызнае яго лідарам беларускага народу. Беларусы маюць права прымаць рашэнне наконт свайго лёсу. І найперш трэба чакаць, што ў Беларусі пройдуць дэмакратычныя празрыстыя выбары, а потым беларусы прымуць рашэнне. З размоваў з беларускай апазіцыяй і з даступных сацыялагічных даследаванняў мы ведаем, што значная частка беларускага грамадства бачыць сябе ў еўразвязе. З тых жа даследаванняў вынікае, што беларусы не лічаць сябе часткаю Расійскай Федэрацыі. Шмат дзесяцігоддзяў яны былі з імі ў саюзе і не хочуць да гэтага вяртацца. Я лічу, што калі справы Беларусі былі б закранутыя падчас перамоваў па Ўкраіне, гэта не магло бы быць без удзелу беларускай апазіцыі. З імі мусяць прынамсі кансультавацца. Гэтак, як нічога пра Ўкраіну без Украіны, нічога пра Беларусь без вольных беларусаў, без прадстаўнікоў дэмакратычнай апазіцыі. Przedstawicieli demokratycznej opozycji białoruskiej. Ваше ўражанне ад нядаўняй мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы, ці дапаможа яна пракласці шлях да міру? І ці варта чакаць нейкіх зменаў пасля яе ў польскай замежнай палітыцы? Polska polityka zagraniczna jest konsekwentna, jest stabilna. Польская замежная палітыка паслядоўная і стабільная. Мы не змяняем думак штодня і не плануем змяняць падыходаў у справе падтрымання Ўкраіны. Карыстаючыся перавагамі таго, што Польшча цяпер старшынюе ў Радзе Еўразвязу, мы даволі ясна і цвёрда транслюем, што Ўкраіне патрэбная бесперапынная дапамога. Яна можа быць аказаная рознымі спосабамі: дастаўка зброі, фінансавае падтрыманне або перамовы пра ўваход у еўрапейскі звяз. Нічога з нашага боку не змяняецца. Калі нешта апошнімі тыднямі і змянілася, дык гэта выключна з боку адміністрацыі прэзідэнта Трампа. Мы гэта бачым і ставімся да гэтага з занепакоенасцю, расчараваннем, што такая сіла, як ЗША, можа ў адзін момант змяніць сваё стаўленне да такой ключавой для сусветнага парадку тэмы, як будучыня Ўкраіны і лёс вайны, што працягваецца ўжо 3 гады. Трэба памятаць, што пачалася вайна выключна з нападу Расіі на незалежную Украіну. Не было тут ніякай віны з украінскага боку. І дзіўна гучаць размовы пра тое, што прэзідэнт Зеленскі таксама вінаваты і ледзь не справакаваў тую вайну. Усё гэта адарвана ад рэальнасці, незалежна ад таго, абывацель тое гаворыць ці амерыканскі прэзідэнт. Oderwane od rzeczywistości, niezależnie czy mówi to szeregowy obywatel, czy mówi to prezydent Stanów Zjednoczonych. У Мюнхене Зеленскі заявіў, што Крэмль плануе ўвесці войскі ў Беларусь. Гаворка ідзе пра 15 дывізіяў, а гэта прыкладна 100 000 чалавек, як пры пачатку ўварвання 3 гады таму. Ці ёсць пагрозы не толькі для Ўкраіны, але і для Польшы ды НАТО? Oczywiście, że postrzegamy te informacje. Вядома, мы ўспрымаем гэтую інфармацыю вельмі сур'ёзна. Мяркую, украінская выведка мае пэўныя падставы, каб перадаць такія звесткі прэзідэнту Украіны, а ён, у сваю чаргу, агучыць іх у Мюнхене ўсяму свету. Мы бачым тут пагрозу, нягледзячы на тое, што Лукашенко паўтарае і дае сігналы захаду, што армія Беларусі наўпрост не ўдзельнічае ў нападзе на Украіну. Але тэрыторыя Беларусі і так была выкарыстаная для агрэсіі, а пастанову, каб патэнцыйна у Беларусі размясцілася вялікая армія, якая будзе пагрозою не толькі для ўсяго захаду, але і беспасрэдна для Польшчы, таксама можна лічыць уцягваннем у вайну і пацверджаннем, што рэжым Лукашэнкі бярэ ўдзел у той вайне на баку агрэсара. У такім выпадку Лукашэнку ўжо не будзе сэнсу рабіць выгляд, што ён той вайны не вядзе. Не, калі на тэрыторыі, якую Лукашенко кантралюе, будзе расійская армія, то рэжым Беларусі будзе беспасрэдна ўцягнуты ў вайну на такім жа ўзроўні, як Паўночная Карэя. Nie mniejszym stopniu niż na przykład reżim Korei Północnej.
За час кіравання Лукашэнкі паміж Менскам і Брусэлем час ад часу здараліся пацяпленні стасункаў. У Беларусь з візітам скіроўваліся высокія еўрапейскія палітыкі, вялі дыялог. Мы, на вашу думку, цяпер бліжэй да чарговага пацяплення ці да новага пакету санкцыяў і чаму? No, my słyszymy o tym, że odbyła się podobno jakaś wizyta urzędników. Мы толькі ведаем, што адбыўся нейкі візіт амерыканскіх чыноўнікаў у Менск. Больш на гэтую тэму нічога не маем. Амерыканскі бок не даў ніякіх афіцыйных тлумачэнняў. З нашай еўрапейскай перспектывы мы не бачым ніякіх падставаў, каб праводзіць перамовы з рэжымам Лукашэнкі. Ён не можа быць партнёрам для дэмакратычна абранага прэзідэнта ЗША. Як мы зацвердзілі ў апошняй рэзалюцыі Еўрапарламенту, на рэжым Лукашэнкі мусяць быць накладзеныя чарговыя санкцыі. І нас цешыць, што кіраўніца еўрадыпламатыі Кая Калас паабяцала, што такія санкцыі будуць. Сёння няма ніякіх прычынаў лічыць рэжым Лукашэнкі адрозным ад рэжыму Пуціна. Пуцін, з пункту гледжання дэмакратычнай грамадскасці, ёсць новым ваенным злачынцам, які мусіць быць пакараны або міжнародным вайсковым трыбуналам, або іншым спецыяльным трыбуналам. Скажу так, калі не ў час прэзідэнцтва Трампа, дык пасля яго. З нашага гледзяшча дамоўленасці з Пуціным – гэта прызнанне ягонай рацыі і перамогі Расіі ў той несправядлівай вайне. Z naszej perspektywy dogadywanie się z Putinem to jest przyznanie mu racji i uznanie zwycięstwa Rosji w tej niesprawiedliwej wojnie. Вы ўзгадалі апошнюю рэзалюцыю Еўрапарламента аб Беларусі, якая была прынятая месяц таму, і калі я не памыляюся, вы былі яе ініцыятарам. Што адметнага ў гэтай рэзалюцыі, і калі шчыра, як дэпутат, адкажыце, ці ёсць сэнс іх прымаць, калі Лукашенко відавочна іх не чытае? No, po pierwsze, ja jestem przekonany, że reżim Łukaszenki... Я перакананы, што рэжым Лукашэнкі ведае і чытае рэзалюцыю Еўрапейскага парламенту. Мы бачылі, што на тую апошнюю рэзалюцыю быў хуткі адказ, гэткі кхплівы. Але Лукашенко мусіць непакоіцца рэзалюцыямі, бо Беларусь размешчаная ў Еўропе. У сітуацыі дыктатуры, вызвалення палітычных вязняў воля толькі аднаго чалавека. І гэта тое, чаго мы чакаем. Калі Лукашенко хоча, каб калі-небудзь нехта з ім размаўляў як з палітыкам, ён мусіць зрабіць канкрэтныя крокі, а потым пакінуць сваю пасаду і дазволіць правядзенне сапраўдных выбараў, а не таго фарсу, што меў месца некалькі тыдняў таму. Тэма палітычных зняволеных, якую вы таксама ўзгадалі, адна з самых балючых. Паводле Нью-Йорк Таймс, ЗША спрабуюць дамовіцца з Лукашэнкам наконт вызвалення вялікай колькасці палітвязняў узамен на аслабленне санкцыяў супраць беларускай і некаторых банкаў. Як вы ставіцеся да такіх дамоўленасцяў? Nie znamy żadnych szczegółów rozmów, które już się odbywały. Няма ніякіх падрабязнасцяў размоваў, што адбываліся ці адбудуцца паміж Менскам і Вашынгтонам, але гэта нас непакоіць, бо палітыка санкцыяў працуе тады, калі яны накладзеныя ўсімі моцнымі дэмакратыямі, такімі як Злучаныя Штаты і Еўрапейскі звяз. Калі тыя санкцыі шчыльныя, і там няма дзірак, а мы ведаем, што яны ёсць ва ўжо існуючых 15 пакетах. Толькі тады санкцыі сапраўды будуць працаваць. Калі ЗША аднабакова хочуць пра нешта дамаўляцца з Лукашэнкам, гэта трывожны знак, бо адзінства Захаду палягае на тым, што мы прытрымліваемся адзіных каштоўнасцяў. І тут, з якой нагоды ЗША маюць адмяніць санкцыі. Нешта выправілася ў Беларусі, спыніўся тэрор Лукашэнкі. Такія хуткія пагадненні могуць даць радасць прэзідэнту Трампу на 5 хвілінаў, але доўгатэрмінова будуць контрпрадуктыўныя. Бо калі Лукашенко пагодзіцца на вызваленне нейкай групы палітвязняў, пасля чаго будуць адменены амерыканскія санкцыі, ён пасля проста верне тых вязняў у турмы. З рэжымам Лукашэнкі нельга праводзіць ніякіх перамоваў, што будуць абавязваць Захад. Nie wolno prowadzić żadnych rozmów, które będą miały charakter wiążący dla nas, dla Zachodu. Лютага ў Беларусі афіцыйна адзначаюць Дзень абаронца Айчыны. Яшчэ адно савецкае свята, якое засталося ў незалежнай дзяржаве. А што ўяўляе сабою беларускае войска, калі цяперашнія генералы і палкоўнікі служаць дыктатару, атрымліваюць узнагароду з ягоных рук, ці змогуць яны гэтак жа аддана служыць незалежнай Беларусі? Пра сённяшнюю і заўтрашнюю беларускую армію, геапалітычныя пагрозы і наймацнейшыя арміі свету Юлія Цельпук.
Наперададні свайго дзяржаўнага свята вайскоўцы звеняць ключамі. 113 сем'яў у барысаўскім гарнізоне атрымалі танныя арэндныя кватэры. Міністр абароны развеяў офіцэрскія страхі. Жытло абавязкова зробіцца вашым прыватным, але наўзамен. Естественно, мы должны также отвечать государству своим качественным и хорошим исполнением своих обязанностей. Адслужыў 10-15 гадоў і можаш выкупіць у сярэднім за 15 000 рублёў кватэру плошчаю да 40 метраў. Гэта адна з шэрагу пераваг і сацыяльных гарантыяў, якімі дзяржава заваблівае беларусаў на службу. Акурат гэткую практыку варта змяніць пры рэфармаванні войска падчас змены ўлады. Каб служыць, ішлі для народу, а не за падарункі, заўважыў Вадзім Кабанчук, былы намеснік камандзіра палка Каліноўскага. В першую чаргу трэба будзе рабіць ставку на подразделения, якія, скажем так, для якіх каштоўнасці незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі яны прэвалююць над каштоўнасцямі адданасці нейкаму фюреру ці дыктатару. Я бы рабіў апору на такія матываваныя нацыянальныя падраздзяленні. Прыкладам могуць быць беларускія добраахвотнікі, якія маюць унікальны баявы досвед, але іхнае званне не вышэйшае за сяржантаў. Кіроўныя пасады яны могуць займаць толькі пасля атрымання профільнай адукацыі. Праз перафарматаванне светапогляду і сістэмы каштоўнасцяў вайскоўцаў пасля вываду савецкіх войскаў праходзілі нашыя заходнія суседкі. У сярэдзіне 80-х польская армія перажывала такі складаны перыяд. Літва на пачатку 90-х. У нас не было никакой армии. В это время, когда мы восстановили свою государственность, советская армия ушла, Красная армия ушла в 1993 году. Мы строили свою армию, как бы сказать, с нуля. И даже легче нам было, потому что пришли люди, те, которые были настроены защищать свою родину. Аднак, нягледзячы на апантанасць літоўцаў у захаванні суверэнітэту супрацьстаяць галоўнай геапалітычнай пагрозе Расіі, у адзіночку Літва не здолела б нават з самай прагрэсіўнай і прафесійнай арміяй. Таму ў 2004 годзе краіна далучылася да НАТО. Когда мы вступили, уже Путин был у власти, а Беларусь, к сожалению, тогда уже была под диктатурой Лукашенко. Понимала очень хорошо, что если мы не вступим в эти альянсы, особенно НАТО насчет безопасности, то наша независимость и наша государственность восстановлена будет временно. За кошт калектыўнай бяспекі краіны-удзельніцы НАТО здолелі зменшыць выдаткі на нацыянальныя арміі. У 2008 годзе Вільня нават адмовілася ад тэрміновай службы. Аднак пасля таго, як Расія анексавала Крым, літоўцы узнавілі абавязковы набор у войска. На ўзмацненне нацыянальнай бяспекі сёння працуе і Украіна, тэрыторыю якой ужо 3 гады бамбуе і намагаецца захапіць расійская армія. Трэба ўвесь час займацца мадэрнізацыяй арміі. То бок, нават невялікая і мабільная армія мае быць узброеная і мусіць адпавядаць сучасным патрабаванням вядзення вайны. Краіна з такім тэрарыстычным суседам, як Расія, мае прапускаць праз вайсковую падрыхтоўку ўсё насельніцтва, пачынаючы са школьнікаў і незалежна ад гендару. І гэта не украінскае ноу-хау. Складаныя стасункі з суседзямі прымушаюць укараняць падобную практыку шмат якія краіны. Гэтак у паўднёвай Карэі праз канфлікт з КНДР у межах школьнай праграмы выкладаюць вайсковае майстэрства. У Ізраілі заканадаўча служба ў войску абавязковая для мужчынаў і для жанчынаў. Пасля пачатку Пуцінам паўнамаштабнай вайны беларускі дыктатар таксама заявіў, што ў войску адслужыць павінныя ўсе мужчыны. Вось толькі недзеля абароны ад якой-кольвек агрэсіі з боку суседзяў, а на выпадак адкрытага ўступлення Беларусі ў ваенныя дзеянні, што між іншага прадугледжваюць пагадненні з Крамлём. Апроч ужо існых дамовы аб калектыўнай бяспецы і так званай саюзнай дзяржаве, Лукашенко падпісаў з Пуцінам дамовы аб стварэнні сістэмы абароны ад ракетных пагрозаў, аб размяшчэнні расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, аб размяшчэнні тактычных і ядравых узбраенняў. Будем развивать всестороннее сотрудничество с нашими союзниками. Беларуская армія 63 000 службоўцаў асабовага складу фармальна застаецца незалежнай, з амаль 5 мільярдным бюджэтам і невысокім месцам у сусветных рэйтынгах. Расійская армія лічыцца адной з найбольш эфектыўных у свеце у шэрагу з арміямі США, Ізраілю, Вялікай Брытаніі, Паўднёвай Карэі і Кітаю. Зараз, напрыклад, Расійская Федэрацыя па розных дадзеных
разогнала свой войсковый бюджет от 30 до 40% валового внутреннего продукта. Зразумела, у Росії мала економіка, але то, що вони мають, по-перше, військовий досвід, то, що вони мають перевагу перед європейськими арміями в тим, що у них абсолютно нема цінності чоловічого життя. Это так як вони воюють, не може воювати ні одна європейська армія і Україна. Так не воює. З дазволу беларускага дыктатара Россия пашырае мяккую акупацыю Беларусі, размяшчае на нашай зямлі расійскія авіяцыйныя, ракетныя сістэмы і сродкі ППА. На тэрыторыі Беларусі рэгулярна праходзяць супольныя вайсковыя вучэнні. На сярэдзіну верасня ўжо анансавалі правядзенне адных з самых маштабных – «Захад-2025». Удзел у іх маюць узяць больш за 13 000 вайскоўцаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Ну а зараз моя аўтарская рубрика «Табула раса» таксама прысвечана сілавікам. Сталічны АМАП узначаліў палкоўнік Мікалай Максімовіч, які раней займаў пасаду намесніка начальніка міліцыі грамадскай бяспекі аблвыканкаму. Давайте прыглядзімся, што гэта за чалавек, каб зразумець, каго цяпер прызначаюць на важныя сілавыя пасады. Гэта той самы Максімовіч, які свой час праславіўся дзякуючы кіберпартызанам, якія апублічылі ягоныя тэлефонныя размовы, што адбываліся ў чэрвені 2020 года. Условия содержания должны быть отличные, только повернуть на 180 градусов. Полностью на 180 градусов, соседи у него должны быть ароматные. І каб не ўзнікала сумневаў, у той жа дзень Максімовіч абмеркаваў гэтую тэму з іншым міліцэйскім начальнікам, які ўжо сам хуценька зразумеў, што трэба рабіць. Какие условия содержания? В одиночной камере, значит, самые херовые матрасы, чуть не рваные, там, вшивые, значит, поодиночке сидят. Сейчас даю команду бомжей им найти. О. Хлоркой обрабатывали вчера 3 раза. Ты понимаешь все конечно, это, да? Конечно. И это все должно быть однозначно для этой категории всегда. Ось такія праваахоўнікі. Яшчэ задоўга да крывавага 2020 года я пісаў, што ўлада ў Беларусі трымаецца на сілавых структурах, у якіх пануюць два віды – паталагічныя садысты, іх меншасць, і абыякавыя выканаўцы, якія, калі будзе загад, з аднолькавым імпэтам аформяць пратаколы адміністрацыйнага парушэння альбо пратаколы на адпраўку ў газавыя печы. Калі я быў збіты і затрыманы 12 жніўня 2020 года, то спаткаў абодва гэтыя тыпы. Калі адзін міліцыянт зацяты мяне калаціў, іншыя стаялі побач і не далучаліся. Калі мы гадзінамі стаялі ў позе эмбрыёна, на каленях, галавой падлогу, у двары на Акрэсціна, то большасць ахоўнікаў паводзіла себя спакойна, бо было ўжо 13 жніўня, 3 дні зверству заканчваліся, і ўвечары бальшыню затрыманых вогуле вызвалілі. Але адзін з іх увесь час шукаў нагоду, каб ударыць затрыманых і чапляўся да іх з пагрозамі. «Ты сцены малюеш? У камеры я тебе покажу, як я умею маляваць». Это было страшна. Пра тое, што сярод сілавікоў ёсць розныя людзі, адным відавочна падабаецца прыносіць боль і пакуту вязням, іншыя робяць гэта без вялікага задавальнення, кажуць многія людзі, якія прайшлі праз рэпрэсіі. Але ж праблема ў тым, што юрыдычна усе гэтыя сілавікі, і добрыя, і садысты парушаюць закон. Бо любы праваахоўнік, калі бачыць, як збіваюць людзей ці іншым чынам парушаюць іхнія правы, мусіць зрабіць захады, каб спыніць гэта. Да гэтага іх абавязваюць все законы і інструкцыі. Гэтаму іх вучаць выкладчыкі ў міліцэйскіх акадэміях. Так што працяг рэпрэсіяў тлумачыцца яшчэ у тым ліку і тым, што фактычна ўсе сілавікі павязаныя гэтым агульным і бясконцым парушэннем закону. І тыя, хто дзеяць садысцкім аганьком, і тыя, хто проста выконвае загады. Да важнай міжнароднай тэмы. Менш як гадзіну таму ў Нямецчыне зачыніліся выбарчыя ўчасткі. Сёння там вызначалі 630 дэпутатаў Бундестагу. А пытанні сведчаць, нямецкую палітыку чакаюць сур'ёзныя змены. Ці адбудзецца трыумф правых і як гэтыя выбары паўплываюць на беларускі дэмакратычны рух, разбіраўся Антон Бяздольны. Цяперашнія выбары ў Бундестаг пазачарговыя. Іх абвесцілі на пачатку года, бо дзейны ўрад не змог дамовіцца з парламентам наконт бюджэту на 2025 год. У выбарчых бюлетэнях 29 партыяў.
Паводле пытанняў пераадолеюць 5% бар'еры трапіць у парламент могуць 7 з іх. Аднак пераважную большасць дэпутацкіх мандатаў будуць дзяліць 4 асноўныя палітычныя сілы Нямецчыны. Найбольшыя страты ў параўнанні з мінулымі выбарамі маюць партыі распалай кааліцыі. Свабодныя дэмакраты могуць увогуле не набраць неабходных 5%, ды не прайсці ў новы Бундестаг. Тут, канешне, і эканамічныя праблемы, якія ёсць, скажем так, эканамічныя складанасці. Тут і вайна ва ўкраіне, яна таксама адыгрывае важную ролю, і пытанні бяспекі звязаныя з імі. Ну і, канешне, пытанні міграцыі. Згодна з апытаннямі чацвёртым паводле колькасці дэпутатаў стане звяз 90, яны ж зялёныя. У іх адносна нязначныя страты, парад соткавых пунктаў. На падзенне рэйтынгаў паўплывала не вельмі папулярная праграма пераходу на зялёныя крыніцы энергіі. Пры гэтым партыя вядомая адназначнаю пазіцыяю ў падтрыманні Украіны і дэмакратычнага руху Беларусі. Ціханаўская неаднаразова сустракалася з былой лідаркай зялёных Аналеною Бербак. Кіраўнічым сацыял-дэмакратам прадказваюць падзенне на 3е месца і 16% галасоў, а Олафу Шольцу страту пасады канцлера. Аднак сам Шольц усё яшчэ спадзяецца на тых выбарцаў, што не вызначыліся, і верыць, што зможа паўтарыць поспех 4гадовай даўніны. Тады ягоная партыя з перавагою ў 1,5% перамагла на выбарах. Социал-демократы – это партия, на которую российско-украинская война повлияла очень сильно. Там было много откровенно пророссийских голосов, но так как канцлер Шольц попал в самое пекло именно в момент нападения России на Украину, пришлось резко менять политику, и там до сих пор есть совершенно разные голоса, что по поводу Беларуси, что по поводу российско-украинской войны. Сенсацыяй выбараў лічыцца імклівы рост папулярнасці правай партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» АФД. Паводле вынікаў сённяшняга галасавання ёй прагназуюць 2е месца і больш за 20%. Галасуюць за АФД пераважна ўсходнія землі Нямецчыны, тэрыторыі былой ГДР. Падтрыманне выбарцаў правым забяспечваюць жорсткая міграцыйная палітыка, заклікі да выхаду з зоны еўра і еўразвязу, а таксама абарона традыцыйных сямейных каштоўнасцяў. Пры тым, што кіраўніца партыі і кандыдатка на канцлерскую пасаду Аліс Вайдель, адкрытая лесбіянка, мае цывільны шлюб з жанчынаю, у якім выхоўвае 2 дзяцей. Не хавае альтэрнатыва для Нямецчыны і сваёй прарасійскай, нават прапутінскай пазіцыі. Они хотят возобновить поставки российского газа, они хотят отремонтировать газопровод Nord Stream и опять вести, импортировать энергоресурсы. Во-вторых, они выступают против поддержки Украины, против поставок оружия и особенно ракет «Таурус», что очень горячая тема в Германии. Это второй главный такой российский интерес. И в-третьих, они выступают за национальные интересы страны и против наших союзников и Евросоюза. Абяцанні ўзмацніць жорсткасць міграцыйнай палітыкі дапамаглі не толькі краіне правым папулістам. Хрысціянска-дэмакратычны звяз пад кіраўніцтвам Фрыдрыха Мерца разлічвае выйграць у сённяшнім галасаванні і сфармаваць урад. А Мерц найбольш імаверна стане новым канцлерам Нямецчыны. Риторика при канцлере Мерце еще сильнее ужесточится, но проблема, естественно, заключается в том, что Мерц – это, в принципе, извечный политический оппонент Ангелы Меркель. Он в свое время ушел из политики, потому что он проиграл ей борьбу. Меркель, ХДС, достаточно правую партию изначально сдвинула достаточно сильно посередине. А Мерц как раз-таки двигает ее правее, поэтому стоит ожидать не такого ужесточения миграционной политики, как это было бы в случае с альтернативой для Германии, естественно, да, но я думаю, что и украинских беженцев в Германии, и белорусских политических иммигрантов, естественно, беженцев в Германии могут ждать достаточно неприятные сюрпризы. Спрагназаваных 30% хрысціянскім дэмакратам не хопіць, каб самастойна сфармаваць урад. Як і за часамі Меркель, ім давядзецца аб'ядноўвацца з сацыял-дэмакратамі Шольца. Далучэнне да кааліцыі зялёных эксперты называюць малаімаверным праз занадта вялікія разыходжанні ў пытаннях энергетыкі, міграцыйнай палітыкі і эканомікі. Магчымасць звязу з правымі Мерц ужо адмовіў, нягледзячы на абвінавачванні ў сімпатыях да АФД. Антон Бяздольны, Белсат. Што ж, з намі на сувязі зараз Алесь Чайчыц, публіцыст, чалец правлення нямецка-беларускага таварыства, і мы з ім абмяркуем меркаваныя вынікі выбараў у Нямецчыне ў Бундестаг. Алесь, прывітанне, дзякуй, што далучыліся. Дзень добры.
Я бачу, што ёсць такія папярэднія, ну, скажем, вынікі экзит-полаў, паводле якіх правацэнтрысты ХДС, ХСС каля 29%, альтэрнатыўна для Нямецчыны менш 20%, сацыял-дэмакраты 16%. Па-вашаму, гэта, ну, ніякіх сенсацый не адбылося. Гэта супадае з тым, што меркавалася і да выбараў. Ці ўсё-такі нехта нечакана паводле экзит-полаў атрымаў больш, чым, ці менш, чым разлічваў? Пакуль што экзит-полы, іх ты вынікі, яны ляжаць у рэчышчы таго, што прагназавалася перад выбарамі. Не апраўдваюцца пакуль што страхі аб тым, што АФД па аналогіі з тым, як Дональд Трамп набраў нечакана больш, чым чакалася, і там у выніку ніякай інтрыгі на амерыканскіх выбарах так і не было, таму што людзі проста не прызнаваліся, што яны збіраюцца галасаваць за Трампа. Пакуль што з АФД такога тут не бачна, хаця страх такі быў, таму што АФД, яна зараз партыя вельмі моцна, ну такая вельмі моцна дэманізаваная, вельмі моцна такая нерукападатная у нямецкай палітыцы, у нямецкім грамадстве. Вельмі масавыя дэманстрацыі былі менавіта супраць АФД, супраць каштоўнасцяў, якія АФД прадстаўляе. І быў страх, што людзі сапраўды, хто збіраўся за іх галасаваць, што ён пра гэта ў апытаннях не кажа, а на выбарчым участку ў бюлетэні... Але мне цікавае пытанне якраз у сувязі з АФД, што можа быць, як вы лічыце ваше меркаванне, вось тыя заявы, што за іх, што называецца, упісаліся даволі актыўна і Маск, і віцэ-прэзідэнт Вэнс, можа быць, гэта наадварот адштурхнула немцам, паколькі яны падумалі, што вот Амерыка вмешваецца ў нашы ўнутраныя справы, і ў іх такі нямецкі патрыятызм, можа быць, тут стаў здымацца ў гэтым сэнсе. Ну, я схільны з гэтым пагадзіцца. Ёсць меркаванне, што падтрымка з боку заакіянскіх сяброў ім дадала 1-2%. Мне здаецца, што гэта наўрад ці так, таму што ў нямецкім грамадстве ўсё-такі дастаткова моцна прысутны такі антыамерыканізм. І хаця ён збольшага прысутны сярод людзей, якія, скажам так, і настроены галасаваць за АФД, якія такі супраць мейнстрыма, канспіролагі і так далей. Таму тут я не думаю, што гэта ім дапамагло. Хутчэй гэта сапсавала рэпутацыю Маска і Вэнса ў Нямецчыне. Вось пераможцы выбараў гэта, як я ўжо казала, правацэнтрысты ХДС, ХСС, хрысціянскія дэмакраты, 29% паводле экзит-полаў, але з кім яны, па-вашаму, могуць утварыць кааліцыю? Можа, прыйшоў час да той самай кааліцыі вялікіх партый з сацыял-дэмакратамі, тое, што было пры Меркель? Разглядаеце такі варыянт? Так, такі варыянт разглядаецца. Зараз галоўная інтрыга ў тым, ці пройдзе ліберальная партыя ФДП у парламенце, яна пераадолее 5% бар'ер. Вось гэта галоўная інтрыга гэтых выбараў на дадзены момант. Калі яны пройдуць, тады магчымая, мне здаецца, кааліцыя хрысціянскіх дэмакратаў, сацыял-дэмакратаў і іх. Без іх, мне здаецца, найбольш верагодная вялікая кааліцыя, таму што ёсць, як было сказана, антаганізм паміж уплывовымі групамі ў хрысціянскай дэмакратычнай партыі, у хрысціянска-сацыяльным саюзе баварскай сестрынскай партыі, вялікай хрысціянскай дэмакратычнай партыі. Ёсць вялікі антаганізм што да зялёных і вялікае супрацьстаянне ідэі кааліцыі з імі, таму хутчэй за ўсё будзе вось гэта старая добрая вялікая кааліцыя сацыял-дэмакратаў і хрысціянскіх дэмакратаў. А не пры якім раскладзе з АДФ, з альтэрнатыўнай для Германіі, ніхто не будзе вступаць у кааліцыю? Гэта, з сур'ёзных партыяў. Гэта можна гарантаваць? Я думаю, што у гэтым можна быць вельмі ўпэўненымі, таму што гэтае пытанне вельмі шмат падымалася і шматкроць хрысціянскія дэмакраты, а пытанне ўрэшце рэшт да іх, яны неаднаразова казалі, што не, яны не будуць уступаць у кааліцыю з АФД. Хоць ёсць шмат праграмных пунктаў, дзе іхныя праграмы перасякаюцца, але па вырашальных момантах, такіх як стаўленне да еўрапейскага звязу, да еўрапейскай інтэграцыі, да вайны ва ўкраіне, і проста з гэтай ультраправы напаў экстрэмісцкі імідж вакол АФД, гэта рэчы, якія не дазваляюць хрысціянскім дэмакратам сур'ёзна разважаць над кааліцыяй з АФД, у тым выглядзе,
у якім АФД сёння знаходзіцца. Ну, натуральна, я павінен задаць трошкі гіпатэтычнае пытанне, але хто лепш для беларусаў, для нас, для беларускіх інтарэсаў, для беларускіх дэмакратычных сілаў, хто больш надае ўвагі? Ну, вось, напрыклад, зелёныя даволі добра адгукаліся на беларускую тэму, але вы кажаце, мала хто з імі захоча вступаць у коаліцыю, а сярод гэтых асноўных цэнтрысцкіх партыяў хто для беларусаў лепшы? Ну, я думаю, што прынамсі, ну, хаця будзе трохі горш ад таго, што АФД вельмі моцна пашырыла сваю прысутнасць у Бундестагу. Гэта партыя, якая прокрамлёўская, прокітайская, якая адкрыта да кантактаў з Лукашэнкам. Калі памятаеце, быў некалькі месяцаў таму скандал, калі нямецкі дэпутат займаўся бізнесам у Беларусі. Некая ферма, на гэтай ферме працавалі ледзьве не палітычныя зняволеныя. Гэта быў дэпутат рэгіянальнага парламенту ад АФД. І вось такія сябрукі будуць цяпер да Лукашэнкі ездзіць, але ў статусе не рэгіянальных дэпутатаў, а дэпутатаў Бундестага. Там з'явілася вялікая група такіх людзей, якія гатовыя на кантакт з Лукашэнкам. Гэта дрэнна для Беларусі. Што тычыцца вось магчымых вось правячых будучых партый, ну, для іх Беларусь, яна не на парадку дня у такой ступені, у якой на парадку дня, канечне, застаецца Украіна. Проукраінскі курс будзе захоўвацца, ён стане, магчыма, больш моцным, таму што хрысціянскія дэмакраты яны больш выразна выказваліся за падтрымку Украіны. Канечне, зараз рэаліі, там адна справа перадвыбарчая кампанія, і адна справа крытыка ўлады, будучы ў статусе апазіцыі, і другая справа, калі ўжо ты за стырном і трэба прымаць рашэнне. Але, прынамсі, падтрымка Украіне будзе працягвацца. Гэта добрае ўзмацненне, у прынцыпе, на карысць гэтай падтрымкі зараз. Ну, а Беларусь будзе ісці ў гэтым фарватары, будзе схільнасці да таго, каб дапамагаць Беларусі, хоць, канешне, у адрозненне ад зялёных, у якіх ёсць такі вось такая вось праваабарончая некая вось у іх такая вось струнка, якая менавіта выступала матыватарам таго, каб салідарызавацца з Беларусі і дапамагаць Беларусі. Такой стрункі, канешне, у хрысціянскіх дэмакратаў, у сацыял-дэмакратаў няма, ці яна нашмат слабей прадстаўлены, таму, канешне, беларускім сілам трэба цяпер мацаваць кантакты з гэтымі новымі будучымі кіраўнікамі Нямецчыны. Дякую, Олесь. Нашим гостем был Олесь Чайчиц, публицист, чалец правления немецко-белорусского товариства. Мы обмерковывали вынікі выборов у Нямецчыны. Як бачым, не все так кепска, катастрофічна адбываецца, не все навіны кепскія. Выборы у Нямецчыны даволі нормально прайшлі, сенсацый негатыўных не адбылося, і, як сцвярджае наш суразмоўца, праўкраінскі курс нямецкага ўраду можа толькі ўзмацніцца паводле вынікаў гэтай выбарчай кампаніі. Што ж да наступнай тэмы. Кітай зрабіў вялікі крок у бок укаранення штучнага інтэлекту, прызнаў гендырэктар карпорацыі Google Сундар Пічай, узгадваючы пра запушчаны месяц таму кітайскі чат-бот DeepSeek. Ён дае карыстальнікам бясплатны доступ да ўсіх паслугаў. Бачым, што гонка тэхналогіяў жорсткая і непрадказальная. Ці Беларусь можа взяць у ёй удзел? Адказ шукала Юлія Цяльпук. 62 мільёны спампаванняў цягам не цэлага месяца. Кітайскі віртуальны памочнік DeepSeek Chat умее пісаць тэксты ў розных жанрах, праграмаваць, аналізаваць дакументы, расшыфроўваць дыяграмы. Усё гэта робіць бясплатна і ў дадатку выдатна валодае беларускай мовай. У канцы студзеня ў ЗША новы кітайскі чат-бот перагнаў мясцовы чат GPT паводле колькасці спампоўванняў з App Store. Інтэгравала DeepSeek Chat у свае сервісы шматмільярдная кампанія з беларускімі каранямі, пошуковая система Perplexity. Наконец-то открытые модели догоняют проприетарные модели. И это просто переворачивает правила игры, потому что теперь все имеют доступ к тому, что раньше было только в Америке. И теперь не хватает именно инвестиций в железо. ЗША абмежавалі экспарт, асабліва ў Кітай, перадавых чыпаў для штучнага інтэлекту. Пекін вучыцца рабіць уласныя. Цяпер ён трэці ў тэхналагічнай гонцы, але хутка расце праз інвестыцыі ў навуковыя распрацоўкі. Еўразвяз мае другое месца, а ЗША лідаруюць паводле колькасці кампаніяў, аб'ёму інвестыцыяў і распрацовак. Еўразвяз можа згубіць пазіцыю, бо очень сильно ограничивал и по privacy регуляциям и по регуляциям искусственного интеллекта последние пару лет
это приводит просто к утечке мозгов в Америку. Америку и Азию, само собой. Я общаюсь с многими предпринимателями, занимающимися искусственным интеллектом, и они говорят, что работать с Европой — это просто боль, и они бы хотели избегать этого. 2 лютага Еўрапейскі звяз прыняў першы ў свеце закон аб штучным інтэлекце. AI-акт пільнуе, каб тэхналогіі не шкодзілі асноўным правам грамадзянаў, не ўмешваліся ў іхную прыватнасць і не прыводзілі да дыскрымінацыі. Я чую, што Еўропа спазняецца ў гонцы, саступаючы США і Китаю. Лічу, што гонка яшчэ далёкая ад завяршэння. Нам патрэбен свой асаблівы падыход да штучнага інтэлекту, а бюрократычнай працэдуры мы спросцім. Еўракамісія плануе прыцягнуць 200 мільярдаў еўраў інвестыцыяў у развіццё штучнага інтэлекту. Францыя інвестуе амаль 2 мільярды еўраў ад кампаній, сярод якіх гіганты Microsoft і Google. Апошні бясплатна навучыць мільён палякаў працы з ШАІ, што дазволіць польскай эканоміцы вырасці на 8%. Кожнае пакаленне хвалюецца, што новая тэхналогія зменіць жыццё наступнага пакалення ў горшы бок. І заўжды памыляецца. Я вывучаў матэматыку, ствараючы лагарыфмічныя табліцы. Цяжка было глядзець, як мае дзеці вывучалі яе ў смартфонах. Але навучыліся. ШАІ ўжо змяняе свет да лепшага. У прамысловасці рабатызацыя руцінных задачаў і новыя матэрыялы. У медыцыне хуткае стварэнне высакаякасных вакцынаў і лекаў, дыягназаванне хваробаў. У навуцы мадэляванне эксперыментаў, аптымізацыя энергетычных сістэмаў, зменшэнне вугляродных выкідаў, інтэлектуальныя транспартныя сістэмы. А ўвага гаспадарцы — аўтаматызаваныя сістэмы для вырошчвання і прагназавання ўраджаю. Дыктатар Беларусі, які прызнаваўся ў нянавісці да тэхналогіяў, констатовал: сегодня наука означает независимость государства. Технологии захватили мир, а страны, обладающие ими, не просто богатеют, но уже диктуют правила жизни. Прыбыткі драйвераў ШАІ сёлета могуць дасягнуць $1 трыльёна і вырасці да амаль 4 трыльёнаў цягам 10 гадоў. Беларусь не ўдзельнічае ў гонцы, дзе патрэбныя вялікія грошы, давер інвестараў і добрая рэпутацыя. А калі б Менск прапанаваў годны бюджэт найлепшым распрацоўнікам? Хутчэй за ўсё, такія людзі ў Беларусі, яны б не распрацоўвалі гэтай нейрасеткі, гэтыя чат-боты і гэтак далей, а напэўна наладжвалі пэўныя каналы камунікацыі у вядомых месцах у Жодзіне, Акрэсціне. Мы бачым, дзе зараз знаходзяцца такія людзі, як, напрыклад, спадар Добкін з ЭПАМа, спадар Кіслы з Воргеймінга. Сотні, тысячы нашых людзей, адмыслоўцаў з тэхналагічнай галіны, з IT-галіны, якія маглі стаць і падмуркам, і драйверам развіцця новых тэхналогіяў для нашай краіны. Асноўнае дасягненне беларусаў назіраем у замежжы. Гэта ўжо згаданая платформа для генерацыі тэкстаў і пошукавік Perplexity. PandaDoc Мікіты Мікады – платформа для стварэння, кіравання і падпісання дакументаў, якія аўтаматызуе працэс і палягчае бізнес-супрацу. Гуртам паляпшае лагістыку і бяспеку праз маніторынг транспарту і абсталяванне з дапамогаю GPS ды IoT. Акселератар Y Combinator, які дапамагае стартапам развівацца і прыцягваць інвестыцыі. Сузаснавальніца арганізацыі беларуска Пола Бабіна. Але выканаўца абавязкаў прэм'ера Беларусі Роман Галоўченка поўны аптымізму. Беларусь скарыстаецца тэхналогіямі, што трапляюць у агульны доступ. Ды і заканадаўства аб тэхналогіях стварае, абапіраючыся на сусветны досвед. На выставе Digital Алматы ён прапанаваў краінам ЕАЭС аб'яднаць намаганні. Основой нашего сотрудничества в среднесрочной перспективе, соответственно, стратегии 2030, могут стать гармонизация оборота данных, снижение цифрового неравенства, создание в рамках ЕАЭС аналога Международного альянса искусственного интеллекта. Але гэткія гучныя прапановы найхутчэй застануцца проста словамі, бо хто б меўся фінансаваць гэтыя праекты, Галоўченка не згадаў. Таму, імаверна, давядзецца карыстацца чужымі тэхналогіямі. Хто выкарыстоўвае чыесьці тэхналогіі, ён заўсёды будзе сам. Таму, канешне, можна выкарыстоўваць гэта і трэба гэта выкарыстоўваць для таго, каб прынамсі падтрымліваць пэўны ўзровень развіцця эканомікі. На базе ШАІ менавіта ў нашай краіне стварылі аўтаматызаваную бібліятэчную інфармацыйную тэхналогію. Тэхналогіі для смарт-гарадоў ад iTech і Data Art. Сістэмы кіравання аўтамабілямі ад Aerospace.
Ёсць і крытыкаваная міжнароднай супольнасцю платформа распазнавання твараў «Кіпод» ад кампаніі «Сінезіс». Выкарыстоўваецца, між іншага, дзеля пераследу беларусаў, што ўдзельнічалі ў пратэстах. Юлія Зяльбук, Белсат. Больш навіна ў нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайся і чытайце. Таксама зазірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз прэзентуем некаторыя артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі. Белсат онлайн праз імгненне. Павялічаны на 45% надбаўкі да акладу і абяцанне Лукашэнкі зрабіць так, каб людзі працавалі на роднай зямлі. Гэткім чынам хочуць затрымаць дактароў у Беларусі. Але ці дапаможа гэта ўтрымаць лекараў ад пошукаў лепшага жыцця за мяжой? Мае калегі з сайту belsat.eu прааналізавалі сітуацыю. На думку прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету доктара Станіслава Салаўя, людзі едуць не толькі па павышаныя заробкі, але і па лепшую умовы працы ды якасць жыцця, кажа Станіслаў Салавей. Ёсць вельмі стары медычны жарт. На стаўку няма чаго есці, а на дзве няма калі. Таму ўсе працуюць на паўтары. Уявіце, што вы працуеце на мазе 8 гадзінаў, а потым яшчэ 4 гадзіны на МТЗ. І так кожны дзень. Ці вы можаце працаваць усю суботу, тым ліку ноччу, замест гэтых 4 гадзінаў штодня. Дэталёвае параўнанне умоваў працы і заробкаў медыкаў у Беларусі і суседняй Польшы, а таксама думкі беларускага стаматолага, якая з'ехала на захад, чытайце ў артыкуле на сайце Белсату. Гэты тыдзень пачаўся ў Лукашэнкі з нарады з прыватным бізнесам. На ёй прагучала прапанова стварыць спіс, цытата, прыстойных бізнесоўцаў, да якіх правяранні будуць прыходзіць радзей, як да іншых. Казаў Лукашенко і пра стварэнне роўных умоваў для прыватных і дзяржаўных прадпрыемстваў. Заяву пракаментаваў вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Абяцанне роўнасці дзяржаўнікаў і прыватнікаў Кнырович называе смешнымі. Роўныя ўмовы пачынаюцца, напрыклад, з роўнага фінансавання. У нас у МАЗ 1,5 года таму чарговы раз укінулі 150 мільёнаў рублёў, таму што ён стратны. Ці можна сабе ўявіць беларускае прыватнае прадпрыемства, якое прыйдзе да Лукашэнкі і скажа: «Слухай, я стратны, дай мне 150 мільёнаў рублёў, а то мне тут нядобра». Такое можа быць хіба што з амкадорам Шакуціна, але гэта выпадак адзінкавы і звязаны з карупцыяй на высокім узроўні. Уласна ж нарада з бізнесам, на думку Кныровіча, адбылася таму, што рост эканомікі з верасня запавольваецца. І гэта разумеюць у атачэнні Лукашэнкі. А таму, калі не можаш прымусіць МАЗ прадаваць аўтобус, маеш ісці да таго, хто ўмее працаваць. А гэта прыватны бізнес. Цалкам артыкул чытайце на belsat.eu. Лукашенко падпісаў загад, якім пашырыў паўнамоцтвы кіраўнікам мясцовых органаў улады. Гаварыць пра такі крок пачалі яшчэ летась, і нарэшце з 1 сакавіка старшыні раённых і гарадскіх выканкамаў атрымаюць больш улады і самастойнасці на сваіх тэрыторыях. У прыватнасці здолеюць узгадняць кіраўнікоў прыватных прадпрыемстваў і караць людзей за дысцыплінарныя парушэнні. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі запыталіся гледачоў пра стаўленне да такога новаўвядзення. А пытанне шукайце на старонцы Белсат Ньюс на Ютюбе. На пытанне, як вы ацэньваеце указ Лукашэнкі, адказалі амаль 500 карыстальнікаў Ютубу. Пераважная бальшыня, 73%, думае, што больш паўнамоцтваў старшыням мясцовых выканкамаў дае толькі больш магчымасцяў для карупцыі. Яшчэ 19% прагаласавалі за варыянт, што гэтак Лукашенко проста ўзмацняе вертыкаль сваёй улады. Падтрымалі прыняцце указу 5%. Яшчэ 3% палічылі, што гэтак кіраўнік Беларусі робіць крок да цэнтралізацыі улады. Над Гомлем на гэтым тыдні збілі чарговы беспілотнік. Праўда, улады пастанавілі інфармацыю пра інцыдэнт схаваць. Аднак за справу ўзяўся блогер і пранкер Андрэй Павук. У сваім шокер-шоу «Алё, гэта Павук» ён паказвае, як тэлефанаваў вайскоўцам, ідэолагам аблвыканкаму і нават працаўнікам мясцовых СМІ. Самай эмацыйнай выйшла размова з мясцовымі гомельскімі даносчыцамі. Паказваем фрагмент выдання цалкам можна пабачыць на YouTube-канале Белсат Лайв. Откройте страницу Илона Маска, то, что он говорит за эту организацию. Кто все цветные революции, кто это все создал? Кошмар. Откройте его и почитайте. Так Илон Маск нам что, правду показал?
Открыл глаза? Да, открыл глаза. Всему миру, да. Да. Ну, а вы спите, у вас там кастрюля прикипела уже к мозгу. З музыкай, чытаннем вершаў і конкурсамі гэтак беларусы замежжа адсвяткавалі Дзень роднай мовы. Імпрэзы адбыліся ў Вільні. У польскім Беластоку зладзілі конкурс дэкламатарскага майстэрства. Каманда Белсату пабывала на абедзвюх падзеях. Я стаю у баку і чакаю, бо баюся выглядаць недарэчна. Босаножка робчыць шчасцем між нами, то жаданне свое. Я пришла на День родной мовы, который сделала фундация Тутака, и сейчас тут будут выступать люди, которые прошли финал. Так усе почули, як спеваю я, мамочка, матуля. Тое, што конкурс міжнародны, таксама цешыць, таму што дзякуючы таму мы можам будаваць нашу міжнародную беларускую супольнасць. Беларуская мова гэта не толькі сродак камунікацыі, але гэта таксама прыкмета нашай ідэнтычнасці, гэта аснова нашага народу, гэта душа чалавека. Гэта моя родная мова, на якой я размаўляю у сямейным коле, якая вяртае мяне дадому, калі зараз у сітуацыі не магу туды вярнуцца сам. Ёсць такая патрэба размаўляць па-беларуску. Гэта неяк нас аб'ядноўвае тут беларусаў. Гэта прыемна. Увогуле мова гэта такі сімвалічны код любой нацыі, любога этнаса, любога народа. І захаванне гэтага сімвалічнага кода, яно, мовна кажучы, і захоўвае нас. Заўтра спаўняецца 3 гады з моманту пачатку шырокамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Я асабіста веру, што справядлівасць запануе, агрэсар так ці іначай панясе пакаранне, Украіна і Беларусь увойдуць у дэмакратычную сям'ю еўрапейскіх народаў. Для вас у студыі Белсат працаваў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.